дарозе заўважыў крумкачы нешта дзяўбалі, вырашылі падысці з маімі сабачкамі. Ну і вось што ўбачылі: дзік невялікі, сканаў, ці можа яны біліся паміж сабой, ды была якая парана такая, што не з жыццём не сумесная. Ну, карацей кажучы, дзік сканаў. Ну і тут для ўсіх навакольных птушак, для гэтых іх гэта пір. Я не ведаю, колькі ён тут ужо ляжыць, ну, болі, відаць, як суткі. Вот. Ну, такая знаходка. Ну, тут навокал усё дзікамі здёрта, вырыта. Нешта тут такая вот у іх было месца.